Апошнія некалькі месяцаў для ўдзельніц конкурсу «Міс Інтэррэгіяналь» прайшлі літаральна ў чаканні. І вось фінішная кропка. Хутка вырашыцца галоўная інтрыга моладзевага фотапраекта. Для дзяўчын наладжана насычаная шоу-праграма. Галівуд адпачывае у адным са сталічных клубаў. Толькі сёння і толькі тут балем правіць гламур і шык. Гэтаму фотапраекту з самага пачатку было наканавана стаць, па меркаванні яго аўтара, паспяховым і па яго ж версіі нашумелым па-добраму. 130 тысяч просмотров, 80 тысяч голосов, порядка 2000 позитивных комментариев, которые поддерживали наших девушек и желали им победы. Тут чакалі зорных гасцей, але ж лепшыя прадстаўнікі айчыннага шоу-бізу не даехалі. Мініміс свету Ліяна Гумарова стала асноўнай адметнасцю. Выбраная ў Турцыі эталонам прыгажосці, сама Ліяна не спяшаецца прычэпліваць ярлыкі. У меня нет эталона красоты, потому что в каждом человеке есть своя изюминка. Такое пропусціць не змог і знакаміты скульптар Уладзімір Жбанаў. Ён дакладна вырашыў, што адсюль паедзе толькі з мадэллю для адной са сваіх будучых работ. Просто удачно, что среди всех представительниц один образ стал идентичен с моей идеей. Некалькі гадзін прыгажуні млелі ў чаканні ад спякоты, ратаваліся выключна веерамі. Калі ўсе песні былі спеты, а сілаў стаяць на абцасах ужо не засталося, арганізатары вырашылі быць кульмінацыяй. Успышкі фотокамер, авацыі, галоўная карона пераможцы. Глыток свежага паветра – першае жаданне дзяўчыны нумар 1. Очень переживали, волновались, танцевали, вот. А теперь можно вдохнуть спокойно, полной грудью. Яшчэ адна інтрыга. Каму аддасць перавагу Уладзімір Жбанаў? Яна ўвекавечыць сабою ўсіх беларускіх дзяўчын. Зоя Бародзька з Люба не прымерыць стыль 50-х. Побач аўтамабіль «Победа». Скульптар Жбанаў поўны ідэй. Конкурс супер, состояние эмоциональное такое, адреналин. И я ни о чем не жалею. Быў ці не комам першы абласны конкурс прыгажосці, кожны застаўся пры сваім меркаванні. Адно дакладна – абяцанне стрымалі, пагалівудзілі. Вікторыя Свірская, Ілля Пучко, Міншчына.